У 1941 годзе Пятрусь Броўка добраахвотна пайшоў у Чырвоную армію і разам з Кандратам Крапівой і іншымі пісьменнікамі выдаваў партызанскую дубінку і агітплакат «Раздавім фашысцкую гадзіну». Пятрусь Броўка, ён вельмі перажываў у часы вайны. Вядома, што не было сувязі з роднымі, не было сувязі з жонкай, якая знаходзілася ў вызваленай зоне. Таксама не ведаў ён, што адбываецца з яго роднымі, а ў вайне ўдзельнічалі 3 яго браты, адзін з якіх, Канстанцін Броўка, падчас вайны загінуў. Таксама трагічна загінула маці Петруся Броўкі, Алена Сцепанаўна, у лагеры Асвенцым. Яна памянялася гераічна месцамі з дзяўчынай, якая павінна была ісці на расстрэл з Нінай Волах і загінула замест яе. Сёння ў філіяле Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры збіраюцца сучасныя пісьменнікі, у творчасці якіх тэма вайны таксама прысутнічае. Паэтка Людміла Хейдарова распавяла пра знаёмства з Васілём Быкавым і пра тое, як яе бацька, разведчык-картограф, дайшоў да Аўстрыі. Пісьменніца Вера Буланда яшчэ ў студэнцкія гады не раз выступала перад ветэранамі ў складзе Народнага тэатра чытальнікаў «Жывое слова» пад кіраўніцтвам Андрэя Каляды. Мы памятаем, як мы 30-годзе рабілі, ў 75-м годзе. Помніце, людзі, пільнымі будьце. Я тады выконвала ролю Маланні. Андрей Андреевич сказаў перачытаць такія-то кнігі пра вайну, пра спаленыя вёскі, пра Хатынь. Паэтка Тамара Гапоненка родам з вёскі Іканы, дзе загінула 576 чалавек, а Вера Буланда з вёскі Мсціж каля Бягомля, дзе фашысты пагналі спаліваць толькі мужчын. Дарэчы, менавіта там пасля быў зняты фільм Алема Клімава «Ідзі і глядзі». Амаль 200 чалавек змясціліся ў хляве, а прыгналі 300 мужчын. Прыганялі мужчын ад 13 гадоў і вышэй. Адзін хлопчык, браціка, ён ж не ведаў, што паліць будуць. Ён панёс яму кожушок, 7 гадоў яму. Ён там і застаўся. А дзяўчынка панесла свайму бацьку фуфайку, і яна там засталася. Сустрэчы з беларускімі аўтарамі не толькі праз кнігі, але і падчас такіх літаратурных імпрэз пераконваюць, наколькі важна нашчадкам перадаваць значнасць подзвігаў і вялікай перамогі, якая здзейснілася 76 год таму. Сімвалічна, што школьнікі, якія наведалі ў гэты дзень музей Петруся Броўкі, разам з пісьменніцамі пасля сустрэчы накіраваліся ў Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі на спектакль пра вайну без пафасу «Дзед».